Прадстаўнік Магілёўшчыны Антон Прылепаў прайшоў кваліфікацыйны раўнд у стральбе з луку ў бразільскім Рыа на летніх алімпійскіх гульнях. У аўторак ён працягне барацьбу ў 1/32 фінала. Яго сапернік – чыліец Рикардо Сотто. У плаванні нашы надзеі звязаны з Мікітай Цмыгам. Дыстанцыю 100 метраў на спіне магілёўчанін, на жаль, праплыў апошнім. У сераду яго выступлення на дыстанцыі 200 метраў. Нагадаем, што ў нядзелю балельшчыкі чакалі выступлення нашых весляроў, але надвор'я ўнесла карэктывы. З-за моцнага ветру спаборніцтвы былі перанесены на аўторак. У гэтай дысцыпліне мы балеем за магілёўчан Вадзіма Ляліна і Мікалая Шарлапа.